Добрага ранку, сябры. Прывітанне ўсім! Наш лесік паляцеў на злёт зайчыкаў-разумнікаў. І таму сёння ў нас самая дзяўчынкавая раніца. Поспехаў табе, лесік! А мы абяцаем вам, паважаныя гледачы, што і без нашага разумніка справімся. Вот добра ведаем, як стварыць самы цудоўны настрой. Парада ад самых сапраўдных дзяўчынак. Усе дзяўчынкі любяць упрыгажэнне. І кожную раніцу мы пачынаем круціцца ля люстэрка, рабіць коласкі, хвосцікі, прыколваць заколачкі. А многія маленькія модніцы любяць упрыгожваць сабе бліскучкамі, пацеркамі і бранзалетамі. Ой, у мяне ад усяго бліскучага настрою знімаецца. Кося, мне здавалася, што ты зайчанятка, а не птушка. Настя, я тебя не разумею. Я зайчанятка і самая сапраўдная дзяўчынка, а пры чым тут птушка? Сарока. Так кажуць пра тых, хто вельмі любіць усё бліскучае і яскравае. Праўда? Так, сарока – птушка-модніца. Як толькі што-небудзь бліскучае заўважыць, адразу цягне ў сваё гняздо. О, цяпер зразумела. Сёння я трошкі пабуду сарокай. Усе памятаюць дзіцячую прыказку. Сарока белабока кашу варыла, дзетак карміла. О, дарэчы, сябры, вы ўжо з'елі смачную кашу? Той, хто пачынае раніцу з кашы, малайчына. А мы прапануем вам зараз мультыплікацыйна-музычнае снеданне. Як толькі хлопчыкі могуць абыходзіцца без косак і хвосцікаў? Зато яны значна хутчэй на заняткі збіраюцца. Пакуль мы перад люстэркам стаім, коскі заплятаем, хлопчыкі гэты час на гульні трацяць. Так, на машынкі, робатаў, канструктары. Настя, а давай і мы наладзім вялікія гонкі. Мы? А што, думаеш, не справімся? Каб мы ды не справіліся. Ну, і я кажу. Увага! Увага! Зараз у нашым добраранку адбудуцца супергонкі формулы Д. А чаму Д? А таму што Д – гэта добраранак. А, зразумела. Яшчэ абавязкова трэба сказаць: пачынаюцца гонка на прызы. На якія такія прызы? Ну так гавораць, гонка на прызы. О, на прызы праграмы «Добраранак». 3, 2, 1, поехали! Машинка Касі выходить на финишную прямую и... Машинка Насти перемогла! Ура! Ну, будем лечить, что это была разминка. Покатимся яшчэ. Кася, а что про нас подумают глядачи? Что подумают? Мы с тобой тут гуляем, а девчонки и хлопчики что? А яны усе болельщики. И правда. Так, болельщики, покажите, як вы будете подскокивать от радости, коли ваш гонщик выиграет. Я покажу, як гэта трэба рабіць. 3, 4. Вау! Цудоўна! А у вас так атрымаецца? Давайте паспрабуем разом. 3, 4. Вау! Добрые у нас болельщики. А давайте зараз послухаем, якія у вас голосы. У болельшчыкаў яны заўсёды вельмі гучныя. Давайте разом паспрабуем сказать добрага ранку. Усе готовыя? Тады пачынаем. По камандзе Насці. 3, 4. Добрага ранку! О! Голосы у наших гледачоў гучныя. Тады мы можем распачынаць супергонку формулы Д на прызы праграмы «Добраранак». У мяне прапанова. І для удзельнікаў, і для болельшчыкаў нашая ўзнагарода – мультфільм. Кася, атрымліваецца, што мы самыя сапраўдныя дзяўчынкі, а так машынкамі захапіліся. І праўда, забыліся на свае заколачкі і люстэркі.
и пацерки. Оказывается, что и дзяўчынкавыя справы, і хлапчуковыя вельмі цікавыя. А ўся каманда Добраранка можа быць вялікай кампаніяй балельшчыкаў. Нам трэба толькі сваю форму прыдумаць. Навошта? Кася, болельшчыкі заўсёды апранаюць форму любімай каманды. Нават флагі сваёй каманды прыносяць. І праўда. Пачынаем прыдумваць. Так, Так. Ну што? так. Модель падрыхтавана. Пачнем падбіраць колеры нашай формы. А якія колеры можна? Якія заўгодна. Як лічыш, што добраранкаўскай камандзе больш падыходзіць? Што-небудзь вельмі ранішняе? Жоўты. Так, самы сонечны колер тое, што трэба. Ага, як прыгожа. О, здорава. А чаму нам не зрабіць рознакаляровую форму? Як лічыце, які колер яшчэ дадаць? Паважаныя балельшчыкі, га? Мне здаецца, нам не абысціся без зялёнага колеру. Правильно, самый летний колер. Ад яго адразу водар летніх канікул ідзе. Ну давай. А чаму нам не дадаць блакітнага колеру? Цудоўна! Ён мне вельмі да вачэй падыходзіць. А мне нагадвае колер неба. Можна глядзець у аблокі і марыць. А любая каманда марыць толькі пра перамогу. Добра атрымалася, але нічога не хапае. О, і мне здаецца. Трэба дадаць добраранкаўскага настрою. І ты ведаеш, як гэта зрабіць? Здаецца, што так. Тады дамалёвай. О! А што гэта? Вось што дапаможа настрой стварыць. Правильно! Усмешка дапамагае ў любой, нават самай складанай сітуацыі. Праверана часам. А я ведаю, што яшчэ узнімае нам і нашым гледачам настрой. Мультфільм? Я здагадалася? Правильно! Глядзім. Будьте сёння чэмпіёнамі ва ўсім. І калі ласка, пастаўце рэкорд па колькасці усмешак і ветлівых слоў. Гэта зусім не складана. І не забудзьцеся, што заўтра зранку мы зноў сустрэнемся у нашым добраранку. Будзе, як заўсёды, весела, правда?